3:30. 2:30. Благословен. Проверка. Як чутно? Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас, грэшных, і змілуйся над намі. Без ліку зграшылі мы, Госпадзе, прабач нам. Благаслаўлёны Бог наш, спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару Нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добры душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Усесвятая Тройца, жалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару даруй бясчынствы нашы, святы наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Уладара нашага і Бога. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да самога Хрыста, Уладара і Бога нашага. Выслухай, Госпадзе, справядлівую справу маю, пачуй мой кліч, прыхілі вуха да мальбы маёй з вуснаў некрывадушных. Ад Цябе хай выйдзе суд мой, бо вочы Твае бачаць справядлівае. Калі ўведаеш сэрца маё, наведаеш мяне ўночы і выпрабуеш агнём, не знойдзеш ува мне няправеднасці. Вусны мае не зграшылі людскім звычаем, паводле словаў Тваіх я збярог шлях закону. Ступні мае трымаліся моцна сцежак Тваіх, ногі мае не пахіснуліся. Клічу Цябе, Божа, Ты ж выслухай мяне, нахілі вуха Тваё да мяне, пачуй словы мае. Пакажы мне Тваю дзівосную міласэрнасць, бо Ты ратуеш тых, што прыбягаюць пад апеку рук Тваіх. Сцеражы мяне, як зрэнку вока, схавай мяне ў ценю крылаў Тваіх ад грэшнікаў, якія насядаюць на мяне. Ворагі лютыя акружылі мяне, зачынілі сваё атлусцелае сэрца, вуснамі сваімі горда гавораць. Вось яны на кожным кроку мяне абступаюць, цікуюць, каб толькі мяне кінуць вобзем. Падобныя да льва, што дыхае на здабычу, і да львяняці, што крыецца ў пячоры. Устань, Госпадзе, дарогу ім загарадзі, павалі іх мячом Тваім. Вызваль ад грэшнікаў душу маю, і рукою Тваёю, Госпадзе, ад людзей, лёс якіх дачаснае жыццё і жывот якіх напаўняеш Тваімі дастаткамі, чые сыны заўсёды сытыя і рэшткі пакідаюць немаўлятам. А я ў праведнасці пабачу твар Твой, і, прачнуўшыся, наталюся бачаннем Цябе. Да Цябе, Госпадзе, узношу душу маю, Божа мой, на Цябе спадзяюся, не дай мне зазнаць сораму, хай не смяюцца надо мною ворагі мае, бо ўсе, што спадзяюцца на Цябе, не пасаромеюцца. Пасаромленыя будуць тыя, што ломяць веру без прычыны. Пакажы мне шлях Твой, Госпадзе, навучы мяне сцежак Тваіх, кіруй мною праўдзе Тваёй і навучы мяне, бо Ты Бог Избавитель мой, на Цябе заўсёды спадзяюся. Успомні міласэрнасць Тваю, Госпадзе, міласэрнасць, што трывае вечна. Не ўспомні грахоў маёй маладосці і правінаў маіх, але згадаю міласэрнасці Тваёй мяне дзеля дабраты Тваёй, Госпадзе. Госпад добры і справядлівы, Ён навучае грэшнікаў шляхоў сваіх, у справядлівасці кіруе пакорнымі, настаўляе іх на праўду. Усе сцежкі Гасподнія, ласка і праведнасць для тых, што берагуць Яго прыказанні і запаветы. Дзеля імя Твайго, Госпадзе, адпусці грэх мой, бо ён вялікі. Хто той чалавек, што баіцца Госпада? Ён пакажа яму, якую выбраць дарогу. Сам ён зазнае шчасця, а нашчадкі яго будуць мець у спадчыну зямлю. Госпадзь пагадлівы для тых, што яго баяцца, і дае пазнаць ім свой запавет. Вочы мае заўсёды звернутыя да Госпада, бо ён сам вырве з сецяў ногі мае. Глянь на мяне і змілуйся нада мною, бо я самотны і няшчасны. Сунімі журбу сэрца майго, выведзі мяне з маёй цеснаты. Глянь на маю бяду і цяжкасці, адпусці мне ўсе правіны мае. Глянь на безліч ворагаў маіх, што нянавісцю лютую ненавідзяць мяне. Сцеражы мяне і вызваль мяне. Каб мне, прыбегшы да цябе, не зазнаць сораму. Хай праведнасць і бязвіннасць будуць мне абаронаю, бо на цябе, Госпадзе, спадзяюся. Вызваль, Госпадзе, Ізраіля ад усіх бедаў яго. Змілуйся нада мною, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці і паводле мноства дабротаў Тваіх адымі беззаконне маё, асабліва абмый мяне з віны маёй і ад грахоў маіх ачысці мяне, бо беззаконне маё я знаю, і грэх мой заўжды перада мною. Табе адзінаму я зграшыў, зло перад Табою учыніў. Ты ж справядлівы ў Тваім прыгаворы і правы ў судзе Тваім. Вось я быў зачаты ў беззаконні, у граху нарадзіла мяне мая маці, але Ты, які любіш шчырасць сэрца, паказаў мне глыбіню і тайны мудрасці Тваёй. Акрапі мяне гісопам, і буду чысты, абмый мяне, і стану бялейшым за снег. Дай мне пачуць голас радасці і вяселля, хай узрадуюцца упакораныя косці. Адвярні твар Твой ад маіх бясчынстваў і ачысці мяне ад усіх грахоў маіх. Сэрца чыстае ствары ва мне, Божа, і дух правы абнаві ўнутры маім. Не адкінь мяне ад Твайго аблічча, і Духа Твайго Святога не адымі ад мяне. Вярні мне радасць Твайго збаўлення і ўмацуй ва мне дух ахвярнасці. Буду навучаць грэшнікаў сцежкам Тваім, і грэшнікі зноў вернуцца да Цябе. Вызвалі мяне ад крыві пралітай, Божа, Божа майго збаўлення. Хай язык мой у радасці славіць Тваю справядлівасць. Адчыні мае вусны, Госпадзе, і вусны мае пачнуць абвяшчаць хвалу Тваю. Калі б Ты захацеў ахвяры, я даў бы яе, на целапаленне, аднак, Ты не глядзіш прыхільна. Ахвяра Богу, дух скрушлівы, з сэрцам пакорным і поўным скрухі Ты, Божа, не пагардзіш. Пакажы, Госпадзе, з ласкі Тваёй спагаду Сыёну, хай муры Іерусаліму будуць зноў узнесеныя, тады глянеш прыхільна на правыя ахвяры, дары целапаленні, тады ўскладуць цялят на Твой ахвярнік. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Алілуя, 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 слава Табе, Божа. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Хоць юдэі запячаталі магільны камень, і жаўнеры сцераглі ўсячыстае цело Тваё, Ты ўваскрос на трэці дзень, Хрысце Спасе, даруючы свету жыццё. Дзеля гэтага сілы нябесныя ўсклікнулі Табе, жыццядаўча, слава ўваскрасенню Твайму, Хрысце, слава валадарству Твайму, слава провіду Твайму, адзіны чалавекалюбча, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Багародзіца, Ты сапраўдная вінаградная лаза, што ўзрасціла нам плод жыцця. Просім Цябе, Уладарка, разам са святымі апосталамі, маліся за збаўленне душаў нашых. Госпад Бог благаславёны, благаславёны Госпад з дня ў дзень, памагае нам, Бог збаўлення нашага, Бог наш, Бог, які збаўляе. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Усесвятая Тройца, жалься над намі. Госпадзі, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы, святы, наведай, аздараві немачы нашы, дзеля Твайго імя. Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся, Госпадзі, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Ты, Божа, уваскрос з магілы ў славе і свет уваскрасіў з сабою. Род людскі Цябе славіць, як Бога, і смерць згінула. Адам, уладару мой, радуецца, і Ева, вызваленая ад путаў, цешыцца і кліча. Ты, Хрысце, той, які дае ўсім уваскрасенне. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, змілуйся, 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 Госпадзе, змілуйся. Доўгацярплівы, шматміласэрны, усеспагадлівы Хрысце Божа, што ўвесь час і ў кожную хвіліну на небе і на зямлі прымаеш хвалу і пакланенне, любіш праведнікаў і мілуеш грэшнікаў, і клічаш усіх да збаўлення абяцаннем дабротаў, якія чакаюць нас, прымі, Госпадзе, ў гэтую хвіліну нашыя малітвы і накіруй жыццё наша да запаветаў Тваіх, душы нашы асвяці, цела ачысці, думкі выправі, дай ясны розум, выбаў нас ад усякага суму, жалю і злосці, ахіні нас сваімі анёламі, каб мы пад іхнюю ахову і кіраўніцтвам маглі дасягнуць еднасці веры і пазнання недаступнай Тваёй славы, бо Ты благаславёны на вякі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Больш годную пашану за херувімаў і без параўнання больш слаўную за серафімаў, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу, Цябе мы ўзвялічваем, імем Гасподнім благаславі, Ойча. Малітвамі святых айцоў нашых, Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, змілуйся над намі. Амін. Уладару Божа, Ойча ўсемагутны, Госпадзе, Сыне адзінародны, Святы Духу, адзінае Боства, адзіная сіла, змілуйся нада мною грэшным і ў ведамы Табе спосаб збаў мяне, нягоднага слугу Твайго, бо Ты благаславёны на вякі вякоў. Амін. Вітаю вас, мілыя Богу, браты і сёстры, у храме Божым, у парафіі у гонар святога мучаніка Язафата, архібіскупа Полацкага і ў Васкрасення Хрыстовага. Памолімся разам да міласэрнага Бога, каб Ён праявіў спагаду да ўсяго людства і паслаў ласку ўсім людзям, а найбольш тым, каторыя патрабуюць яе. Божа, ачысці нас грэшных і змілуйся над намі. Божа, ачысці нас грэшных і змілуйся над намі. Без ліку зграшылі мы, Госпадзе, прабач нам. Благаславёны Бог наш, спрадвеку, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Уладару нябесны, суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны і ўсё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча. Прыйдзі і пасяліся ў нас і ачысці нас ад усяго благога, Избав добры души наши. Слава на вышынях Богу и на зямлі супакой, добрая воля меж людзей. Слава на вышынях Богу и на зямлі супакой, добрая воля меж людзей. Господи, адамкні вусны нашы, и вусны наши пачнуць абвяшчаць хвалу Твою. Благословенное володарство Айца и Сына и Святого Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Аминь. У мире Господу помолимся. Господи, змилуйся. За мир звышення, избавление душаў наших, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За мир на усім свеце, добры стан святых Божых церкваў і з'яднанне усіх, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За святейшего Вселенского архиерея и Отца нашего Франтишка, Папу Римского, боголюбного епископа нашего Яна, почестного апостольского визитатора архимандрита Сергея, почестных святороў диаконов у Христе, усё духовенство и людей, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За яго милость короля Филиппа, за урад, належныя улады и всіх, што стерагут целости и спокою гэтай краіны, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За Богом стеражоную краіну нашу Беларусь и увесь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в выпрабаваннях и верность своему народу всех нас, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За Богом стераженные народы, украинский, польский, российский, литовский, и все народы, лёсы яких пересеклися с лёсом народу нашего, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За гэты город, за все городы и краіны, и за верных людей, что живут у их, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За доброе надвор'е, богатый урожай плодов земных, и за часы мирные, Господу помолимся. Господи, змилуйся. За подорожников по моры земли и поветры, за недужих, тых, что терпят, за зняволенных избавление их, Господу помолимся. Господи, змилуйся. Каб нам выбавиться от усякого гневу, суму и недостатку, Господу помолимся. Господи, змилуйся. Заступися, сжалься, збав, и стеражи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, змилуйся. Успомянувши наисвятую, всячистую, наиблагословенную, славную владарку нашу Богородицу и завсёды Деву Марию всех святых, сами себе и один одного, и все життё наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Бо Табе належится всякая слава, пошана и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Благослови, душа моя, Господа, благословенный Ты, Господи, благослови, душа моя, Господа, и все нутро мое, дай славить имя святое Его. Благослови, душа моя, Господа. Твае, и оздоровляю все немощи Твае. Щедрый Бог и милосердный, долготерпливый, богатый на ласку, благослови, душа моя, Господа, и все нутро мое, дай славить имя святое Его, благословенный Ты, Господи. Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Пріснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Хвалі, душа моя, Господа, праз усё життя моє буду хвалить Господа, буду в песнях славить Бога моего, покуль буду жить. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Одинородный Сыне, Слова Бога, Ты несмяротны, для нашего збавления, захотев принять тело от Святой Богородицы и завсёды Девы Марии, и не зазнавши змены, стався человеком, Ты был укрыжованный, Христе Божа, смертью знищивши смерть, будучи одним со Святой Троицы, ровным славою Отцу и Святому Духу, збав нас. Laten we nogmaals in vrede de Heer bidden. Аминь. Ondersteun ons, red ons, ontferm over ons en bewaar ons, o God, door uw genade. Господи, змилуйся. Laten wij onze zeer heilige, onbevlekte, zeer gezegende, glorierijke vorstin, de moeder van God, en altijd maagd Maria, en alle heiligen gedenken en onszelf en elkaar, en geheel ons leven aan Christus onze God aanbevelen. Господи, змилуйся. Want gij zijt een goede en menslievende God, en u zenden wij lofprijzen toe, Vader, Zoon en Heilige Geest, nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Аминь. У володарстве Твоим вспомни нас, Господи, счастливые убогие духом, бо их есть володарство небесное. Счастливые те, что тужат, бо яны утешатся. Счастливые те, сынами Божьими. Счастливые тыя, кого переследуют за правду, бо их есть володарство небесное. Счастливые вы, коли вас кривдять, и переследуют, и кажуть усякую неправду на вас, деля мяне. Радуйтеся и тешьтеся, бо нагорода ваша в небе великая. Мудрасць, устаньце. Придите, поклонимся и припадем до Христа, Сыне Божий, что воскрес мертвых, Збав нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. От Юдеи запечатали могильный камень, и жовниры стирали вся чистое тело Твое. Ты воскрес на третий день, Христе Спасе, даруючи свету життя. Деля этого силы небесные воскликнули Тебе життя дача. Слава воскресению Твоему, Христе, слава володарству Твоему, слава провиду Твоему, единый человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты, Боже, воскрес могилы славе, и свету воскресив собою, род людский Тебе славить, як Бога, и смерть гинула, Адаму ладару мой радуется, и Ева, вызволенная от путов, тешится и клича. Ты, Христе, той, який дає всему воскресенье, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Опекунка христиан, звезда горная, отдайница до Творца незаменная, не погорди молениями грешников, али як добрая спешно приди на подмогу нам, якие кличем себе доверливо, почуй хутко молитвы, отгукнися на просьбы Богородица, надейная заступница тых, что шануют Тебе. Господу помолимся. Господи, змилуйся. Бо Ты святый, Боже наш, и Тебе славу отдаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, сжалься над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, сжалься над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, сжалься над нами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюду, и на веки веков. Аминь. Святый несмиротный, сжалься над нами. Сжалься над нами. Святый Боже, Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, сжалься над нами. Благословенный той, который приходит во имя Господне, благословенный Сын Христос, слава Царства, населения, хранителя, во веки веков. Аминь. Святый несмиротный, жалься над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, жалься над нами. Есть у тебя там книжка? Будьмо уважливые, мир. Мір усім. Мудрасць. Амэн. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы ўсклалі надзею на Цябе. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы склалі надзею на Цябе. Усклікніце, праведныя, Госпаду ў радасці, хвала пасуе праведным. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы склалі надзею на Цябе. Хай любоў Твая, Госпадзе, спачыне на нас, бо мы склалі надзею на Цябе. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Цімафея. Слухайма уважліва. Браты, слова гэтае варта даверу і заслугоўвае поўнага прызнання, бо таму і працуем мы, і ганьбаванне церпім, што ўсклалі надзею на Бога жывога, які з'яўляецца Спасіцелем усіх людзей, асабліва ж веруючых. Прапаведуй гэта і вучы. Няхай ніхто не пагарджае маладосцю тваёю. Ты ж будзь узорам для веруючых у слове, у жыцці, у любові, у духу, у веры, у чысціні. Пакуль не прыйду, займайся чытаннем, настаўленнем, вучэннем. Не занядбай свайго дару, які дадзены табе паводле прароцтва з ускладаннем рук свяшэнства. Пра гэта клапаціся, у гэтым трывай, каб поспех твой быў для ўсіх відавочны. Уважлівым будзь да сябе і да вучэння, трымайся гэтага, бо, робячы гэта, і сябе спасеш, і тых, што слухаюць цябе. І твайму духу. Алілуя, алілуя, алілуя. Запалі ў сэрцах нашых чалавекалюбны Алілуя, алілуя, алілуя. Бог дае помсту і пакарае мне людзей. Алілуя, алілуя, алілуя. Ён памнажае збаўленне караля свайго і праяўляе спагаду памазанніку свайму Давіду і пакаленню яго давеку. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле. Мір усім. І твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма уважліва. У той час увайшоў Ісус у Ерыхон і праходзіў праз яго. І вось нехта на імя Закхей, начальнік мытнікаў і чалавек багаты, стараўся убачыць Ісуса, хто ён, але не мог з-за людзей, бо малога быў росту. І, забегшы наперад, вылез на смакоўніцу, каб убачыць яго, бо яму выпадала праходзіць міма яе. Ісус, калі прыйшоў на гэтае месца, зірнуўшы, угледзеў яго і сказаў яму: «Закхей, Сыдзі хутчэй, бо сёння трэба мне быць у цябе ў доме». І ён паспешна сышоў і прыняў яго з радасцю. І ўсе, бачачы тое, пачалі наракаць і казалі, што ён зайшоў да грэшнага чалавека. А Закхей, стаўшы, сказаў Госпаду: «Госпадзе, палавіну маёмасці маёй я аддам убогім, і калі каго чым пакрыўдзіў, аддам у чатыракроць». Ісус сказаў яму: «Сёння прыйшло збавенне гэтаму дому, бо і ён сын Абрагамаў. Бо Сын Чалавечы прыйшоў зыскаць і выратаваць тое, што загінула». Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Мілыя Богу браты і сёстры, блізкі Госпад да скрушлівых сэрцам і пакорных духам Ён выбаўляе. Сёння мы пачулі пра падзею з Хрыстовага жыцця на зямлі, калі ён сустракае чалавека вельмі багатага, які належаў да паспяховых у матэрыяльным плане людзей. Але ў той жа момант мы ведаем, што мытнікі гэта былі суслужыцелі акупацыйных уладаў. Мытнікі гэта людзі, якія збіралі падаткі з людзей, з народу, які быў прызначаны Богу, і толькі Богу павінен быў служыць, а сёння гэты народ павінен быў служыць Рымскай імперыі. Мытнікаў у тыя часы зусім не паважалі ў Юдэйскай імперыі. Стараліся іх пазбягаць, з іх кпілі, лічылі людзьмі грэшнымі, да іх ніхто не хадзіў у госці, ніхто не вітаў. І вось сёння, калі Ісус прыходзіць у Іерыхон, мы бачым рэакцыю народу на гэтага чалавека. Ісус праходзіць міма яго, народ сабраўся паглядзець на і паслухаць Збавіцеля, прарока з Назарэту. І Закхей таксама пранікаецца цікаўнасцю. Але людзі стуляюць свае плечы і не даюць яму магчымасці наблізіцца. Іхняя рэакцыя на гэтага чалавека рэакцыя непрыняцця. Яны яго не прыймаюць у сваю супольнасць і не хочуць не мець нічога супольнага, нават дзяліцца той радасцю бачання надзвычайнага чалавека. Закхей выходзіць з гэтай сітуацыі, залазячы на дрэва, на смакоўніцу, каб убачыць Збавіцеля хаця бы здалёк. Але Господ не глядзіць на знешняе, як глядзяць людзі. Мы прызвыклі глядзець на людзей знешнімі вачыма, гэтымі фізычнымі вачыма, і мы бачым толькі знешняе іхняе праяўленне. Але вельмі рэдка, канешне, бывае, і мы гэта заўважаем, вельмі рэдка мы заўважаем нутранае жыццё чалавека, як чалавек часам пакутуе і мучыцца ад свайго неправільнага выбару, ад свайго неправільнага жыцця і ад таго, што ён стаўся закладнікам гэтага свайго ранейшага выбару. Мы нічога практычна не ведаем пра Закхея, акрамя ягонага імя і таго, што Господ звяртаецца да яго па імені. Імя Закхей у перакладзе з габрэйскай мовы Закі перакладаецца як чалавек праведны, як чалавек чысты. Уявіце сабе, якая анамалія. Носіць імя чыстага, але ў вачах людзей ён нечысты. Носіць імя праведнага, а ёсць неправедным. Людзі яго не прызнаюць за такога, хоць і называюць яго такім. А Ісус, калі называе яго па імені Закхей, ён мае менавіта на ўвазе тое, што мае на ўвазе. Ён звяртаецца да яго як да праведніка патэнцыйнага, як чалавека, які ўжо гатовы прыступіць да збаўлення. Ён падыходзіць да дрэва і кажа: «Злазь, злазь, Закхей, з тае вышыні, з тае кар'еры, на якую ты ўзабраўся служаць Рымскай імперыі, бо сёння я ў цябе буду ў доме. Да цябе ўжо даўно ніхто не хадзіў з народу Божага ў дом твой. Яны цябе выклялі і праклялі і адлучылі цябе ад свае супольнасці, таму што ты паступаў несправядліва, Таму што народ гэты справядліва рэагуе на цябе і выйшаў з тваёй супольнасці. Але Ісус не такі. Як гаворыць Пісанне, абвінавачванне, якое выстаўлялі Ісусу ўвесь час кніжнікі і фарысеі, што ён п'яніца і абжора і сябра мытнікаў і грэшнікаў. І ў гэтым выпадку ён не падводзіць гэтаму меркаванню, ён уваходзіць у дом гэтага мытніка, якога ніхто не адведваў. Уваходзіць у гэты дом з адзінаю мэтаю — збавіць гэты дом. Не толькі Захея, але і ўсіх ягоных дамашніх. Таму што разам з ім былі адлучаны ад гэтай супольнасці і тыя, з кім ён меў супольнасць, адзіную кроў, адзіную кроўлю, дах над галавою. Чаму Ісус гэта робіць? Таму што ён адзіны сэрцазнаўца. Ён ведае, што ўнутры Закхея. Што гэты чалавек, напэўна, не адну ноч плакаў, рыдаў і каяўся. Шмат разоў, напэўна, намагаўся прыйсці ў храм Ерусалімскі, прынесці ахвяру за свае грахі. Але нічога яму не дапамагала. Нічога яго не збаўляла і не супакойвала. І калі ён прыйшоў, як быццам бы дзеля цікаўнасці паглядзець на Ісуса, то ён прыйшоў не сам па сабе, а Господ прывёў яго на гэтае месца, каб аб'явіць яму цуд ягонага выбаўлення. Ён прывёў яго на гэтае месца. Ён прымусіў яго залезці на дрэва. Ён прымусіў яго перад гэтым яшчэ раз перажыць прыніжэнне ад людзей, калі яны яго не дапусцілі пабачыць Ісуса. А потым перад усім народам аказвае яму гонар і паказвае, што суд чалавечы не падобны да суда Божага. Таму што чалавек судзіць дзеля асуджэння, дзеля таго, каб адлучыць ад свае супольнасці, і дзеля непрыязні, якая з'явілася ў сэрцы чалавечым да іншага з прычыны ягоных грахоў, правінаў, альбо і проста так, з нейкай антыпатыі. Ісус глядзіць іншымі вачыма. Такі наш Бог, браты і сёстры. Бог міласэрны. Ён чуе, як гэты Захей прамаўляе словамі прарока і цара Давіда, які кажа ў 118 псалме: «Згубіўся я, быццам заблудшая авечка. Адшукай слугу твайго, бо запаведзяў тваіх я не забыўся». Чалавек робіць зло, але ён ведае, што гэта зло. Бо бывае такая сітуацыя, калі чалавек трапляе ў такое зло, што ён ужо зло ад дабра не адрознівае. Калі дэградацыя поўная і калі чалавек уже не адчувае нават спакусы, таму што спакусу адчувае толькі чалавек, который змагаецца і хоча ісці дарогай справядлівасці. Ён адчувае, што яго спакушае вораг роду чалавечага, што яго спакушае нейкі чалавек на зло. Але той чалавек, который уже свядома стаў служыць злу, то ён уже не спакушаецца. Ён добравольна, без всякага прымусу і прыціску і некага зводу з боку д'ябла ідзе на дарогі няпраўды. Закхей не такі. Закхей не забыўся запаведзі. І таму Господ прыходзіць аднавіць яму гэтую памяць. І які вынік, які плён? Ён кажа: «Господі, за гэты гонар, за гэтую пашану, якую ты аказаў сёння мне, палову маёмасці маей аддам я бедным. І калі каго чым пакрыўдзіў, а я ведаю, што пакрыўдзіў, я адплачу чатырыкроць». Чалавек прыносіць плён пакаяння. Такое жыццё і такі заклік да хрысціянаў, жыццё, якое патрабуе ад нас Бог. Калі каецца чалавек у сваіх правінах, то ён павінен прыносіць плён пакаяння. І гэта тое, чаго вымагае ад нас святое Евангелле. Яно хоча, каб мы выратаваныя былі. Господ ідзе нам насустрач і праяўляе першым ініцыятыву. Захей залез на дрэва, але не пайшоў да Хрыста і не крычаў: «Ісусе», як той сляпы, альбо крычаў: «Господі, злітуйся нада мною, сыне Давідаў, дапамажы мне». Ён не крычыць. Нутро яго ўсё выгарае, ён крычыць нутрана, сардэчна, але не крычыць вуснамі сваімі. Але Ісус праяўляе ініцыятыву, рассоўвае гэты натоўп і прыходзіць да яго. Ініцыятыва Каб нас збавіць, заўсёды паходзіць ад Бога, мілыя Богу браты і сёстры. І калі мы слухаем Слова Божае і рэагуем на яго пазітыўна, калі мы прымаем гэтае слово, то на нас уздзейнічае асвячальная ласка Божая, якая заклікае нас да пакаяння, да навяртання і якая гатовая нам памагчы крочыць тою дарогою, якою пайшоў услед за Христом сённяшні герой евангельскага апавядання, мытнік, і не проста мытнік, а начальнік мытнікаў Закхей. Мілыя Богу браты і сёстры, той цуд, які адбываецца, мы не прызнаем за цуд. Мы прызнаем за цуд, калі Ісус вяртае зрок сляпому. Мы прызнаем за цуд, калі Ісус вяртае спараліжаванага да нармальнага здаровага жыцця. Калі спыняе крывацечу у жанчыны, якая пакутуе 12 гадоў ад гэтай хваробы. Калі ён выпроствае скурчаную, згорбленую жанчыну. Гэта ўсё мы прызнаем за цуд. Але тое, што чалавек сёння атрымоўвае збаўленне і прабачэнне, мы не прымаем, як не прымае сённяшні натоўп. Паглядзіце, ён зайшоў у дом чалавека грэшніка. Колькі разоў у сваім жыцці мы так падумалі пра іншых людзей, мілыя Богу браты і сёстры? Колькі разоў мы асудзілі іншых людзей, колькі разоў мы праявілі тую самую пазіцыю, якую праяўляе гэты натоўп, і не крочылі за парадаю і заклікам нашага Збавіцеля. Канешне ж, бясконцае число разоў. Гэта амаль што штодзённа адбываецца воляю і міжволяю. Але мы пакліканыя прыняць на сябе бачанне Божае. І што ўсялякае дзеянне, усялякае слово, якое ці мы прамаўляем, ці мы настаўляем чалавека, ці мы робім нешта ў сваім жыцці, оно павіннае быць накіраванае не на асуджэнне іншага чалавека, а на яго выпраўленне і на яго збаўленне. З гэтым заклікам звяртаецца сёння да нас Збавіцель. Памолімся зараз, мілыя Богу браты і сёстры, каб нам адкрывалася заўсёды бачанне Божае, каб мы знаходзілі водгук на ініцыятыву Божую. Калі Господ звяртаецца да нас і кажа: Іван, Сцяпан, Мікалай, Марына, Клаўдзя, Марыя, Ларыса, злазь з дрэва. Сёння ў доме тваім я хачу быць. Аказацца гатовымі прыняць гэтага Збавіцеля. Аказацца гатовымі не проста прыняць і накрыць торцік, як мы робім сваім сябрам, і паставіць пляшку віна, а аказацца так сказаць: Господь, за тое, што ты ўвайшоў, я табе не дам ні торціка, ні віна, але палову маёмасці маёй раздам убогім. Маё сэрца стане зычлівым да патрэбаў іншых людзей. Я стану лепшым дзеля цябе, не дзеля таго, што я такі добры, а дзеля таго, што ты, нягледзячы на маю кволасць і слабасць і грахоўнасць, палічыў мяне вартым твае ўвагі і захацеў міма мае волі зрабіць мае прыладаю твайго служэння іншым людзям. Хай добры Бог дае нам заўсёды, мілыя Богу браты і сёстры, тое, што мы просім. Просім на дабро і збаўленне сваёй власнай душы і душаў іншых людзей. Амін. Скажам усе разам ад усяе душы, ад усяе думкі нашай, скажам: Господи, змилуйся. Господи, усемагутны Боже, Айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Господи, змилуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў і сёстраў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за слугаў Божых, Аліну, Анастасію, Давіда, Арсенія, Авеля, Змітра, Кацярыну, Ігара, Паўла, Кацярыну, Еву, Агату, Шарля, Аксану з роднымі, Святлану з роднымі, Сяргея з роднымі, Ларысу, Аляксея, Данілу, Караліну, Марту з роднымі і слугаў Божых, Яўгенію, Наталлю, Валянціну, Андрэя, Сяргея, святара Вітальда, святара Віталя, святара Яна, усіх, што загадалі нам нягодным маліцца за іх, і ўсіх тут прысутных людзей, каб добры і міласэрны Бог наведаў іх і дараваў ім спакойнае жыццё, здароўе, поспех у кожнай добрай справе, і каб адпусціў ім усе іхныя правіны, вольныя і міжвольныя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Лекару душаў і целаў, з любоўю і скрушлівым сэрцам прыходзім да Цябе і просім, аздараві хворасці, вылеч немачы душаў і целаў слугаў Тваіх, усіх хворых на каранавіруса, прабач ім усе правіны вольныя і міжвольныя, і хутка ўзнімі іх з ложа хваробы, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ты, што не жадаеш смерці грэшніка, але хочаш, каб ён навярнуўся і жыў, пашкадуй слугаў Тваіх усіх хворых. Змілуйся над імі, адхіні ад іх усялякія хваробы, адгані ўсялякае цярпенне і слабасць, працягнуўшы моцную руку Тваю, як некалі дачцы Яіра, узнімі з ложа хваробы, вярні ім здароўе. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць у ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія глядзяць нас онлайн, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Усе верныя яшчэ ў міры Господу памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Яшчэ ў міры Господу памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Твае магутнае ўлады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Мы, што ў тайны спосаб, мы, што ў тайны спосаб. Табе прыносім, Хрысце Божа, огонь благоухання духоўнага затынку нябеснай. Животворчай Тройцы, Тройцы Святую, Тройцы Святую, песню пяём. Адложим цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Адложым, адложым цяпер, адложым, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Узвесьце рукі вашы ўсе, благаславіце Госпада. Благаслаўлёны Бог, які жыве ў Ерусаліме. Алілуя, алілуя, алілуя. Свяцейшага Усяленскага Архірэя і Айца нашага Францішка, Папу Рымскага і Багалюбнага Епіскапа нашага Яна, пачэснага апостальскага візітатара Архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Яго міласць караля Філіпа, урад, належныя ўлады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою бельгійскай краіны, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, Богам сцеражоныя народы, украінскі, польскі, расійскі, літоўскі і ўсе народы, лёсы якіх перасекліся з лёсам народу нашага, дабрачынцаў і заснавальнікаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць ангельскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апякуна душаў і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душаў нашых і міру для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаславённую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты, Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць. Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, дзверы, у мудрасці будзьма уважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святла ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы, і стаўся чалавекам, быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, адзіную святую, паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога і Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі іх да Госпада. Падзякуем Госпаду. Годна і справядліва ёсць пакланяцца Айцу. Пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы, кажучы: Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Асанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі чалавекалюбны Уладару і мы усклікаем, кажучы: Святы і ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты, і вялікая хвала Твая. Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Ён, прыйшоўшы, споўніўшы ўвесь провід дзеля нас у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў». Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў». Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое і слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваё ад Тваіх дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і І зрабі гэты хлеб святым целам Хрыста Твайго. Амін. А то очищаючи гэтай святой крывёю Хрыста Твайго. Амін. Перамяніўшы іх Духам Тваім святым. Амін, амін, амін. Пакланяемся святой тайне. Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, Божа Прыносім Табе гэтую наш. бяскроўную ахвяру за спачылых у веры праайцоў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, мучанікаў, вызнаўцаў, постнікаў і за всякую праведную душу ў веры спачылую. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаславёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Найсвятая Багародзіца, дапамагай нам. Сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага, больш годную пашаны за Херувіма і без параўнання больш слаўную за Серафіма, што, захаваўшы дзявоцтва, радзіла Бога Слова, існую Багародзіцу Цябе мы ўзвялічваем. Успомні, Госпадзе, таксама ўсіх памерлых у надзеі ўваскрасення і жыцця вечнага. Заўсёды ўспамінаных Аляксандра, Вольгі, Яна, Ганны, Аляксандра, Ераманаха Йова, Ерадыякана Яна, святара Міхала, мітрапаліта Філарэта, архімандрыта Мітрафана, Ядзвігі, Арсеня, Сафіі, Аляксея, Сафіі, Аляксандра, Арсеня, Марыі, Уладзіміра, Сафіі, Рамана, Андрэя, Дзмітрыя і ўсіх ад века супачылых слугаў Тваіх, і супакой, дзе ззяе святло твару Твайго. Яшчэ молімся Табе, Госпадзе, успомні ўсіх прававерных епіскапаў, якія праўдзіва навучаюць нас словам Тваёй праўды, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, ўсё духавенства. Таксама прыносім Табе гэтую духоўную службу за ўвесь свет, за святую паўсюдную і апостальскую царкву, за тых, што вядуць чыстае і бездакорнае жыццё, за наш народ, за належныя ўлады гэтай краіны. Дай ім, Госпадзе, спакойнае ўладанне і каб мы пад іхняю аховаю маглі пражыць наша жыццё ціха і спакойна, з усякаю набожнасцю і ў чысціні. Насамперш успомні, Госпадзе, свяцейшага Вселенскага архіерэя і айца нашага Францішка, Папу Рымскага і багалюбнага епіскапа нашага Яна і ўсіх праваслаўных епіскапаў, захавай іх для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўся. І дай нам адзінымі вуснамі і адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя і асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны і духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару, з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, як да Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць царства і сіла, і слава Отця і Сына і Святога Духа, ныне і паўсякчас і на векі вечныя. Амінь. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаславёны Ты і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Амінь. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівы мне грэшнаму і змілуйся нада мною. Будзьма ўважлівыя. Святыя рэчы для святых. Weest aandachtig, het heilige voor de heiligen. Адзін святы, адзін Госпад Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Прабачце, браты і сёстры, усе мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам, учынкам, думкаю ці занядбаннем. Вось падыходжу до Хрыста, несмяротнага Уладара і Бога нашага. Святое і пачэснае цела Госпада і Бога, і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, даецца мне, святару Яну, для адпушчэння грахоў маіх і жыцця вечнага. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое цела і пачэсная кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны, вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны, не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, ў Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне на суд ці асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Амін. Люблю Господній дом, люблю Його церкву, бо там зустрівся я з Христом, почав служить Йому. Бо там зустрівся я з Христом, почав служить Йому. Люблю, бо Збавця мой, кривой купив я є, просветляте своей рукой и силу ей дае, просветляте своей рукой и силу ей дае. Аб ёй молюся я, и плачу я аб ёй, працую, роблюся штодня з пагадливой душой. Працую, роблюся штодня з пагадливой душой. Совсем мне тут милей, я ей небесный шлях, молитвы спев я ей детей, и перед Богом страх. Молитвы спев я ей детей, и перед Богом страх. Хочу в церкви служить, хочу с церквой расти, змагання тяжкості далі до славної мети йти. Змагання тяжкості далі до славної мети йти. Я веру, Господь даст своей церкви живой венок нетленный, славу, честь и радость и спокой. Венок нетленный, славу, честь и радость и спокой. Со страхом Божьим, верою и любовью подыходьте. Благословенный тот, кто приходит во имя Господне, Господь Бог, и Он з'явився нам. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце. Атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Уладару, дабрадзею душаў і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных тайнаў. Зрабі простым наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай нашае жыццё, кіруй нашымі крокамі, малітвамі і заступніцтвам усяслаўнае Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці царкву Тваю і асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваёю боскаю сілаю, і не пакінь нас, якія спадзяемся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, усім народам свету, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і да веку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласкай Ягонай і чалавекалюбствам, на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну, і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі Найчыстае Свае Маці, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, архібіскупа Канстанцінопальскага, святых бескарыслівых мучанікаў і лекараў, Кіра і Яна, святой мучаніцы Атанасіі і трох дачок яе, памяць якіх сёння адзначаем, святога Яна Боска, прасвітара, і ўсіх святых, святых і праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амінь. Магутны Божа, Уладарцу свету, вялікі сонца і сэрц малых, над Беларуссай, ціхай і ветлай, рассып прамені свае хвалы, дай спору працы, штодзённай шчырай, на лусту хлеба на родны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, учынкам нашым пашлі малод, зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі свабоднай краіну нашу і наш народ. Божа. Богу, браты і сёстры, сардэчна дзякую вам за ваш удзел у боскай Еўхарыстыі, службе падзякі Госпаду за ўсе ласкі і дабрадзействы, якія мы атрымалі на працягу ўсяго нашага жыцця і асабліва ў пражыты тыдзень. Хай добры Бог спасылае і надалей ласку на кожнага з нас і захавае ад усялякага ліха, і перадусім ад тае пандэміі, якая пануе па ўсёй Еўропе і па ўсім свеце. Хай добры Бог кожнага, хто захварэў, ацаліць, як найхутчэй верне у свае сем'і здаровымі, з новымі сіламі, як быццам нічога і не было. І хай тых, хто не хварэў, захавае ад гэтай хваробы. Мілыя Богу браты і сёстры, наступнае набажэнства адбудзецца ў наступную нядзелю о 12 гадзіне, боская літургія святога Яна Залатавуснага. Шчыра і сардэчна ўсіх запрашаю па магчымасці прымаць удзел і па магчымасці асвячаць сябе праз споведзь і святое прычашчэнне. Хай добры Бог кіруе вашымі крокамі да добра, да таго, каб вы станавіліся блаславеннем таксама і для іншых людзей, таму што праз кожнага з нас Господ хоча паслужыць усім людзям. Амін. Зараз можаце падысці, я ускладу на голову крыж Господні. Цалаваць крыж, як памятаеце, дзеля прадпісанняў не дазволена. Благословение Господне на вас, ласка Его на человеколюбство. Подходит ближе. Вот так. Благословение Господне на вас, ласка на человеколюбство, на все часы теперь за все на веки веков. Благословение Господне на вас, ласка на человеколюбство, на все часы теперь за все на веки. Благословение Господне на вас, ласка на человеколюбство, на все часы. Благословение Господне на вас, ласка на человеколюбство. Дякую за спів. Дякую. Благословение Господне на вас, ласка на человеколюбство, на все часы теперь за все на веки веков. Благословение Господне на вас, ласка и человеколюбство, на все часы теперь за все на веки веков. Благословение Господне на вас, ласка и человеколюбство, на все часы теперь за все на веки веков. Благословение Господне на вас, ласка и человеколюбство, на все часы теперь за все на веки веков. Аминь.